Паклон табе, мой беларускі краю. Ты мой, я твой, ад роду і навек. Я зноў і зноў да сэрца прыкладаю твой ліст дубовы, як чароўны лек. За хлеб, што ем, за песні, што спяваю, за шчасце звацца іменем тваім. Паклон, паклон табе, мой родны краю. Ты мой, я твой, усюды і ва ўсім. Маленькая радзіма, бацькаўшчына, зямля, дзе мы нарадзіліся і зрабілі першыя крокі па жыцці. Зямля, дзе спрадвеку жылі продкі, род, народ. Гэта наш край прыбясецкі, родная зямля з яе чароўнымі куткамі прыроды, з ціхімі, павольнымі рэкамі, блакітнымі азёрамі, зялёнымі пушчамі. А яшчэ багата наша родная зямля на людзей цікавых і прыгожых, людзей адданых справе, улюбёных у свой край. Шмат нарадзілася на Касцюкоўшчыне таленавітых людзей, сярод іх Іван Чыгрынаў. Іван Гаўрылавіч Чыгрынаў адзін з выдатных майстроў сучаснай беларускай літаратуры, празаік, драматург, перакладчык, літаратурны крытык, публіцыст. Нарадзіўся Іван Чыгрынаў 21 снежня 1934 года у вёсцы Вялікі Бор Касцюковіцкага раёна Магілёўскай вобласці. Гэта было невялікае па мерках таго часу мястэчка, крыху больш як на 100 хат, у адным з самых прыгожых куткоў нашай малой радзімы у Прыбяссецці. Маленькі Іван быў чацвёртым з 8 дзяцей.
у вясковай сялянскай сям'і. Але бацька пісьменніка Гаўрыла Сяргеевіч Чыгрынаў да простых сялян не належаў. У даваенныя гады ён быў старшынёю Велікаборскага сельсавета. Затое ва ўсіх адносінах звычайнай сялянкай, калгасніцай, была маці пісьменніка Хадоска Ігнатаўна, на плечы якой усклаўся ўвесь цяжар па выхаванні дзяцей. Пра яе Іван Гаўрылавіч заўсёды выказваўся з самай вялікай павагай. «Я ўсім у жыцці абавязаны маці», падкрэсліваў ён. Істотную ролю ў жыцці Чыгрынава адыграў і яго дзед Ігнат Міхайлавіч Кажанаў. У школу хлопчык павінен быў пайсці ў восень 1941 года. Але пачалася Вялікая Адчынная вайна, і навучанне на некаторы час прыйшлося адкласці. Падчас вайны сям'я хлопчыка дапамагала партызанам. У вёсцы ўсё пра гэта ведалі. Даходзіла да таго, што іх да Чыгрынавых вяскоўцы адпраўлялі словамі: «Там вас прытуляць». Пра гэта ў пісьменніка ёсць апавяданне праз гады. Перад самым вызваленнем вёску Вялікі Бор спалілі. Засталося папялішча, прыйшлося перабірацца ў зямлянкі. З іх выбіраліся доўга і цяжка. У новую хату, напрыклад, наша сям'я перайшла толькі ў 50-м годзе. Бацьку мы з вайны не дачакаліся, пісаў у аўтабіяграфіі Іван Чыгрынаў. Трэба ўдакладніць, што бацька не загінуў на фронце, а застаўся жыць з другой сям'ёй. Сямігодку Іван скончыў у роднай вёсцы, а сярэднюю школу у Саматэвічах, на радзіме выдатнага беларускага паэта Аркадзя Куляшова, што паўплывала на захапленне Івана літаратурай. Потым была вучоба на аддзяленні журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Чыгрынаў працаваў у выдавецтве «Навука і тэхніка», у часопісах «Полымя», «Спадчына», у апараце Саюза пісьменнікаў. На працягу жыцця ён займаў адказныя дзяржаўныя пасады. Абіраўся дэпутатам Вярхоўнага Савета Беларусі. У 1978 годзе пісьменнік у складзе беларускай дэлегацыі удзельнічаў у рабоце сесіі Генеральнай асамблеі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. У 1994 годзе Івану Чыгрынаву было прысвоена званне народнага пісьменніка Беларусі. Іван Гаўрылавіч шмат вандраваў па Беларусі, асабліва па роднаму прыбясецкаму краю. Падчас вандровак з вялікай цікаўнасцю вывучаў людзей, мову, быт і культуру беларусаў, раслінны і жывёльны свет краіны. Вынікі гэтых назіранняў выкарыстаны аўтарам у яго творах. Нягледзячы на свой насычаны графік працы, ён заўсёды знаходзіў час на падарожжы, пешшу хадзіў па беларускіх землях, збіраючы вобразы і замалёўкі для будучых твораў. Не блукай по чужацких просторах, птушку синюю там не шукай. Зразумей, нават змучаны горам, птушка синяя, родны наш край.
рэк чужых серабрыстыя плыні абяцаюць дарэмна спакой, бо туманамі думкі нахлынуць пра вярбу, што над роднай ракой. Дзе б не быў ты, у сэрцы воскрэсне Беларусі любімы куток, што не дрэва, то шчырая песня, а галінка з той песні радок. У 80-90-е гады пісьменнік звярнуўся да драматургіі. Ён стварыў больш за дзесятак п'ес, выступаў у друку з артыкуламі пра актуальныя праблемы літаратурнага жыцця, займаўся перакладамі. Іван Чыгрынаў быў адным з аўтараў сцэнарыя шматсерыйнага тэлевізійнага фільма аб вайне «Руіны страляюць», а па яго кнізе «Плач перапёлкі» быў зняты мастацкі фільм. Пасля чарнобыльскай трагедыі ў 1986 годзе маленькая радзіма Івана Чыгрынава была атручана радыяцыяй, што прынесла незагойную рану ў сэрца пісьменніка. Зямляк Алесь Пісьмянкоў прысвяціў калегу па творчасці верш «Вялікі бор», у якім выяўляецца трагедыя спакутаванай беларускай зямлі. Над вялікім борам, над вялікім горам плача ў небе жораў, над палын травой, над зямлёй сівой плач праносіць свой. Вось Яўмена ў двор, вось Дзяніса ў двор, вось Мікіта ў двор. Не відаць вясла, не гудзе пчала, не звініць піла. Не шукай дарма, не гукай дарма, іх ужо няма. Іхні дух дазору адляцеў, як жору, жору над вялікім борам. Пісьменнік выношваў намер стварыць свой 6-ы раман ужо не пра вялікую айчынную вайну, а пра чарнобыльскую катастрофу. Было яшчэ шмат творчых планаў, але 5 студзеня 1996 года Іван Гаўрылавіч Чыгрынаў нас пакінуў. Цяпер сцежкі засланы чаборам, на палетках не родзіцца хлеба, палын попелам сыпаўся з неба. Толькі небу было так патрэбна, нарадзіўся ў вялікім боры яго светласць Іван Чыгрынаў, валадар беларускага слова. Ганарыўся сваёй размовай, узаконіў ён дзіўную мову, скарб багаты нашчадкам пакінуў. Ён жа полымя таленту ярка, як цяжар беларускае долі, нёс, як запаведь Куляшова. Словы птушкі ляцелі на волю, яны ў слоўнікі клаліся шпарка. Не счарсцвеў у жыццёвай віхуры, па жыцці ішоў прыгожа, натхнёна, слова роднае ўзняў ён з каленяў
для наступных ствараў пакаленняў фонд каштоўны народнай культуры. Словы майстра, як звон, як малітва, словы сочныя, быццам суніцы, і мужчыны, і дзеці, і жніцы, дзе былі ўсе свае, не чужынцы, у справах мірных і ратных бітвах. Наш зямляк вельмі яркая зорка, ён прайшоў всю зямельку пешша, лёс радзімы у раманах і вершах. Аб складаным жыцці чалавечым рэхам плача яго перапёлка. Творчасць Івана Чыгрынава яскравая старонка ў беларускай прозе. Лепшыя апавяданні і раманы пісьменніка вылучаюцца глыбокім пранікненнем ва ўнутраны свет чалавека, значнасцю пастаўленых праблем, высокім мастацкім майстэрствам. Дзяцінства Івана Гаўрылавіча, як і многіх пісьменнікаў яго пакалення, было апалена вайной. Вайна, якую будучы пісьменнік перажыў у роднай вёсцы, дала яму велізарную колькасць уражанняў, а пазней вызначыла тэматыку яго твораў. Сам мастак слова так акрэсліў месца вайны ў сваёй біяграфіі. У вайну хапіла ўсім, і дарослым, і дзецям. На вайну прыпала толькі 3 няпоўныя гады майго жыцця, але якраз яна стала галоўнай падзеяй, якая вызначыла на доўгі час маю творчасць. Напэўна таму, што мінулая вайна з яе жахамі і крывёю – гэта такая з'ява, над якой не падуладны час. Ну а для нас, малалетніх, і таго больш, яна зрабіла нас не ў меру пасталелымі, дазволіла зірнуць за такую рысу, дзе змяшалася рэальнае і тое, што цяжка ўявіць. Мне давялося пабачыць нямала і народа знаёмага і незнаёмага, і шмат іншага спадарожнага вайне. Перажытыя ў гады ваеннага ліхалецця і нялёгкі пасляваенны час потым было таленавіта адлюстравана ім у апавяданнях Бульба, «За 100 кіламетраў на абед», «Ішоў на вайну чалавек», «У ціхім тумане», «У баку ад дарогі» і іншых. У яго творах шмат горкай, трагічнай праўды пра перажытыя народам у ваенны час. Ты кажаш, я не ведаю вайны, што мне было тады гадоў замала. Чаму ж яна мае забрала сны? На ўсё жыццё наперад сны забрала. Чаму ж амаль не кожныя начы я прачынаюся скаваны жахам? Хачу ад смерці лютаю цячы і стрымгалоў бягу па сон няжатым. Паўзу бульбянішчам па баразне, да хмызняку куляюся па пожні, але ратунку мне няма ў сне. У вочы стрэл грыміць у міг апошні. Я ведаю, пазбыцца гэтых сноў не дапаможа мне ніхто на свеце. Я буду трызніць імі зноў і зноў. Яны мае навек, да самай смерці. Застаўшыся з маленства на вайне, я аднаго хачу, моя краіна, каб гэта скончылось усё на мне, каб гэта ўсё не стала долей сына. У пачатку 60-х гадоў 20-го стагоддзя Іван Чыгрынаў прыступіў да штодзённай працы над мастацкай прозай. Такім чынам з'явіліся зборнікі апавяданняў «Птушкі ляцяць на волю», «Самы шчаслівы чалавек»
ішоў на вайну чалавек. Пасля першых 2 зборнікаў Чыгрынаў пачаў пісаць раманы пра тое, як людзі жылі ў Беларусі ў час нямецкай акупацыі і як яны змагаліся супраць фашысцкай навалы, уносячы свой вялікі ўклад у агульную перамогу над гітлераўцамі. Такіх раманаў ён стварыў 5: «Плач перапёлкі», «Апраўданне крыві», «Свае і чужынцы», «Вяртанне да віны», «Не ўсе мы згінем». Кожны новы раман з цыкла паказвае вайну з боку якой-небудзь важнай праблемы, то трагедыі, то віны ці то маральнага сэнсавання ўрокаў. Атрымалася эпапея пра вялікую айчынную вайну, у якой Чыгрынаў па-свойму таленавіта і пераканаўча паказаў складанасці мінулай вайны, дзе былі не толькі мужнасць і гераізм, але і праблемы найскладанага выбару, калі чалавеку даводзілася здаваць экзамен не толькі на ўстойлівасць, але і на маральнасць. Усім зместам сваіх твораў Іван Чыгрынаў сцвярджаў ідэю аб непакорлівасці і неўміручасці народа. Гэты цыкл раманаў стаў самым значным дасягненнем пісьменніка. За 2 першыя раманы Іван Чыгрынаў атрымаў літаратурную прэмію імя Фадзеева і срэбны медаль да яе. Як мы бачым з творчасці Івана Чыгрынава, вайна не толькі нясе смерць, яна крэсліць лёсы людзей, паказваючы самыя розныя бакі, пакідаючы раны на душы. У адным з апавяданняў можна прачытаць такія радкі: «Яна праклятая, сляды, на чалавеку сляды, на сасне таксама і на зямлі, сляды і сляды, а ўжо столькі год, як скончылася». Іван Чыгрынаў выдатна ведаў гісторыю. Гэта засведчана і афіцыйна. У 1995 годзе ён стаў ганаровым доктарам БДУ. І менавіта дасканалае веданне гісторыі, апора на самыя разнастайныя, у тым ліку і архіўныя матэрыялы пра мінулае, дазвалялі пісьменніку дасягаць высокай дакладнасці ў адлюстраванні жыцця і барацьбы нашых продкаў. У сваіх творах аўтар звяртаецца да далёкага мінулага беларускага народа, роднага краю. Ён расказвае пра паўстанне Васіля Вашчыла ў Крычаве, пра смелых і ваяўнічых радзімічаў, якія многа стагоддзяў назад жылі паміж рэкамі Днепар і Дзясна, пра Святы Крыж Ефрасіні Полацкай. Героі раманаў, калі думаюць пра лёс радзімы, пра тое, хто выйдзе пераможцам у смяротнай бойцы, звяртаюцца да мінулага, шукаючы там адказ на хвалюючыя іх пытанні. А яно, мінулае, у беларусаў было напоўнена барацьбой супраць захопнікаў і крыўдзіцеляў. Шмат пазней, разважаючы над тым, дзе вытокі вялікай перамогі, Іван Чыгрынаў казаў: «Яе вытокі у глыбіні стагоддзяў, куды ўваходзіць каранямі наша непарушная любоў да радзімы, наш вальналюбівы дух». Вельмі высока ацэньваў Чыгрынаў ролю жанчын у ваенных умовах. Яны, можа, зрабілі ў вайне найбольш, бо неяк умелі і з мужчынамі жыць, неяк умелі і дзяцей нараджаць, неяк умелі і працаваць, і патомства захаваць, і ваяваць, і хлеб сеяць, і паспагадаць, і раны перавязаць, умелі і любіць, і ненавідзець. Гэта нейкая неабдымная з'ява, жанчыны ў вайне, асабліва ж вясковыя, пераканана сцвярджаў пісьменнік.
Аддаваў шмат увагі Іван Чыгрынаў і моўнаму майстэрству. Ён увогуле лічыў мову найвялікшым набыткам нацыі і таму выказваў вострую заклапочанасць тым становішчам, якое беларуская мова займае ў нашым грамадстве. Ёсць вядомы выраз «мова – душа народа». А мы ў многім занядбалі гэту душу. І-за гэтага, дарэчы, многае страцілі і ў культуры. Пакуль што мы не разумеем ці не жадаем разумець драматызму становішча. Але гэта вельмі сур'ёзна, казаў Іван Гаўрылавіч. Як бы само сабой разгортваецца ў творах змястоўнае сюжэтнае дзеянне. Вельмі праўдзіва, натуральна жывуць, думаюць, спрачаюцца і спачуваюць адзін аднаму чыгрынаўскія героі. Яны размаўляюць добрай літаратурнай мовай, якая часам аздабляецца залацінкамі фразеалагізмаў, трапнымі параўнаннямі. Вельмі, дарэчы, ужываецца ў прозе Чыгрынава і лексіка Магілёўшчыны. Хораша пісаў Чыгрынаў, па-майстэрску адшліфоўваў у сваіх творах, асабліва ў апавяданнях, кожную дэталь. Канкрэтную фактуру для многіх эпізодаў, у тым ліку пейзажных малюнкаў, пісьменнік часта браў з рэчаіснасці. У апісанні краявідаў угадваюцца некаторыя прыкметы вялікага бору, роднай вёскі аўтара. Творы Івана Чыгрынава заснаваны на яго ўласным творчым вопыце. Гэты вопыт вельмі пераканаўчы, бо лепшыя чыгрынаўскія апавяданні сталі нашай безумоўнай класікай. Некаторыя майстры беларускай прозы называлі Івана Чыгрынава самым лепшым нашым апавядальнікам. Увогуле, Іван Гаўрылавіч быў вельмі цікавым чалавекам. Па ўспамінах яго дачкі Таццяны быў ён строгім і патрабавальным, у першую чаргу да сябе самога, вельмі дакладным, працавітым, бездакорна ўлюбёным у сваю радзіму і родную мову. У адносінах з іншымі людзьмі просты і паважлівы. Творы свае Іван Чыгрынаў пісаў толькі на беларускай мове. Вельмі любіў вучыцца, чытаць, любіў і ведаў гісторыю. У дзяцінстве марыў стаць астраномам, быў добрым сябрам і любіў прымаць гасцей у сябе ў доме. Стаў выдатным бацькам і дзедам. Усё, за што браўся Іван Чыгрынаў, ён рабіў ад душы, на поўную моц выкарыстоўваючы магчымасці свайго таленту і з вялікай зацікаўленасцю лёсам чалавека і краіны, роднай Беларусі, са шчырым клопатам пра наша духоўнае багацце. І таму ягоная творчасць заняла трывалае месца ў беларускай літаратуры. Усё, што пабачыў на сваім вяку, устойлівай па натуры Чыгрынаў, сумленна распавядаў у сваіх творах. Такая была яго пісьменніцкая філасофія. Галоўнае правіла пісьменніка – не ўтойваць ад чытача нічога, пастарацца ўсё, што ён, пісьменнік, ведае пра жыццё, аддаць людзям. Вялікія багацці яго душы у кожным творы, у кожным слове, і ў асобай сыноўняй улюбёнасці да сваёй радзімы, і ў любові да простых людзей, землякоў, і ў паважлівых пачуццях да маці і жанчын увогуле, і ў скрусе па цяжкіх стратах і болю роднай зямлі. Перагортваючы старонкі кніг пісьменніка, мы маем магчымасць не толькі дакрануцца душою да гэтай невычарпальнай крыніцы, але і ўзяць усё самае найлепшае, каб узбагаціць сваё асабістае жыццё.
І сапраўды, усё багацце яго у слове. І гэта слова ён назаўсёды пакінуў нам. Яго творчасць будзе служыць многім пакаленням, як служыў роднаму краю і сам Іван Гаўрылавіч Чыгрынаў.